Якую бяду абяцаюць беларусам? Што вядома пра новую цацку Лукашэнкі, а таксама які падатак вельмі хочуць увесці чыноўнікі і што будзе з пенсіямі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Беларусам абяцаюць тэракты, прычым робіць гэта не нейкі там талібан, а шараговы лукашэнкаўскі прапагандыст Аляксей Аўдонін. Ён выступае ў праўладных медыа ў якасці аналітыка і палітолага, а ў сённяшняй Беларусі гэта азначае, што яго задача ганіць захад і ўхваляць Лукашэнку, а таксама любыя яго дзеянні. Цяпер жа Аўдонін падзяліўся сваімі прагнозамі наконт прэзідэнцкіх выбараў 2025 года, нечакана паабяцаўшы страшныя рэчы. Запад отказался фактически от мягкой бархатной революции варианта 2020 года. 2025 год у них рассматривается, как правильно Олег сказал, что рассматривается как комбинация. С одной стороны, это будет не прямая агрессия, это будет вероятность проведения каких-то терактов на нашей территории. Но надо понимать, что всегда любые такие действия всегда сопровождаются очень массированной информационной атакой. Для чего это делается? В первую очередь для того, чтобы дискредитировать власть, да, показать, что власть никчемна. Это даже их вот терминология, которую они всегда вводят. Да, смотрите, теракт произошел, власть не смогла справиться, какие могут быть выборы. Цікава, правда, ці не атрымае той Аўдонін пасля за кулісамі на арэхі. Бо як жа так, Лукашенко і яго сілавікі нястомна расказваюць, як трымаць усё пад кантролем. А тут вылазіць Аўдонін і на галоўным тэлеэкране краіны раптам абяцае народу тэракты. Непарадак. Сам жа Лукашенко сёння зладзіў вялікі прыём з прадстаўнікамі розных нацыянальнасцяў, якія пражываюць у Беларусі. Праўда, адарваўшыся ад паперкі, ён як звычайна завёўся і нагаварыў пра ўсё на свеце. І пра сваіх апанентаў, і пра беларусаў, якія выехалі за мяжу, і пра захад, само сабою. А лукашэнкаўская прэс-служба з гонарам паказала вось такое відэа. На ім бачна, як падчас нарадаў і прыёмаў удзельнікам прыносяць гарбату. Асцярожна, на дыбачках. Толькі туфлік рыпнуў. Вось вам, як кажа прапаганда і бацька з народа, пазбаўлены пафасу і пантоў. Па выніках гэтага мерапрыемства ў Мінску можа з'явіцца новая вуліца, імя савецкага маршала Івана Баграмяна, які прымаў удзел у вызваленні Беларусі. Пра такую вуліцу папрасіў прадстаўнік армянскай дыаспары, а Лукашенко паабяцаў асабіста разгледзець гэтае пытанне. Калі што, вуліц імя Васіля Быкова ці Владзіміра Караткевіча ў Мінску няма і па сёння. Беларускія ўлады пачынаюць залагоджваць бюджэтнікаў напярэдадні выбараў. Даплаты медыкам і педагогам ужо абяцалі. Цяпер прыйшла чарга пенсіянераў. Сёння Лукашенко падпісаў новы указ, згодна з якім з 1 кастрычніка ў Беларусі вырастуць пенсіі. Гучыць сур'ёзна, але на справе павышэнне будзе сціплае. Пенсіі абяцаюць падняць у сярэднім на 5%. Новая цацка Лукашэнкі аказалася пшыкам. Сёння ў Беларусі запусціўся так званы аналаг Ютуба пад назвай videobel.by. Вось толькі на Ютуб ён не падобны нічым. Гэта не адкрытая платформа для журналістаў і блогераў, а закрытая пляцоўка, створаная выключна для контенту прапагандыстаў. Звычайны карыстальнік зарэгістравацца там не можа. Такая функцыя проста адсутнічае. Увесь змест сайта гэта сюжэты лукашэнкаўскай прапаганды, перазалітыя з тэлеканалаў і Ютуба. Больш там нічога няма. Але прысутнічае хітрае рашэнне. Колькасць праглядаў пад відэа тут не адлюстроўваецца. Напэўна, каб не псаваць настрой, бо відавочна, што лічбы там будуць мізерныя. І для каго гэта зроблена, таксама пытанне. Ну і само сабою прыходзіць у галаву такі сумны жарт. Гэты відэасервіс адлюстроўвае ідэальную Беларусь па версіі беларускіх уладаў, бо на гэтай платформе звычайнаму карыстальніку не дазволена абсалютна нічога. Нельга зарэгістравацца і публікаваць сваё відэа. Нельга ставіць лайкі, ну і тым больш дызлайкі. Нельга пісаць каментары, нельга нават падпісацца на асобныя каналы. Можна толькі моўчкі глядзець бясконцыя сюжэты пра Лукашэнку і яго паплечнікаў. Ну і ўсё. Прычым працуе яно як звычайна. Прапагандысты загадзя пазалівалі туды кучу розных сюжэтаў, але прынамсі ў першы дзень многія з ролікаў тупа не ўключаліся. Новы падатак з'явіцца ў Беларусі. Чыноўнікі ўсё бліжэй да рэалізацыі сваёй новай ідэі. Абкласці падаткам чаявыя, якія кліенты пакідаюць барменам і афіцыянтам. Пакуль што чыноўнікі ўпёрліся ў пытанне, а чым лічыць гэтыя чаявыя, зарплатай ці падарункам. Бо калі зарплатай, то тады чалавек мусіць плаціць з іх падаходны падатак, унёскі ў ФСЗН і гэтак далей. У той жа час падарунак на суму да 7000 рублёў па законе ніякім падаткам не абкладаецца. Да таго ж самі лукашэнкаўцы прызнаюць вялікія кадравыя праблемы ў сферы грамадскага харчавання.
харчавання, і новы падатак можа яшчэ больш адпалохваць ад такой працы. Але ж падобна раней ці пазней гэтую навінку ўсё ж увядуць, бо цяпер пытанне прапрацоўвае міністэрства эканомікі і ў якасці кампраміса прапануюць абкласці чаявыя падаткам, але па ільготнай сістэме. Трагедыя з беларусам адбылася ў Варшаве. Там, у мясцовай бальніцы, лячыўся наш 67-гадовы суайчыннік. Учора раніцай мужчына нечакана сказаў суседзям па палаце да пабачэння і затым выкінуўся з вакна 6-го паверха. Ад траўмаў беларус загінуў, але што стала прычынай такога страшнага ўчынку, пакуль невядома. Дзікая гісторыя адбылася ў Мазыры. Там знайшлі машыну з нежывым чалавекам унутры. У міліцыю пазваніла мясцовая жыхарка, якая расказала, што ўжо некалькі дзён выгульвае сабаку і бачыць, што ў аўто каля дома ўсе гэтыя дні ляжыць нейкі мужчына. Сілавікі, якія прыбылі на месца здарэння, выявілі труп. Медыкі пасля паведамілі, што смерць папярэдне наступіла некалькі дзён таму. Цяпер у справе разбіраюцца эксперты і следчыя. Падпалкоўніка міліцыі будуць судзіць за праўду. У жніўні 2020 года міліцыянт з Ліды Юрый Махнач распавёў пра збіццё людзей сілавікамі ў аддзяленні міліцыі, аўтазаках і на аўтамыйцы ў службовым гаражы. Улады не пакінулі такую смеласць без наступстваў. Неўзабаве Махнач падаў у адстаўку, а пазней праз пагрозу пераследу выехаў з Беларусі ў Польшчу. Цяпер былога міліцыянта будуць завочна судзіць на радзіме. Яго вінавацяць у здрадзе дзяржаве, а гэта да 15 гадоў калоніі. Наша любимая рубрика «Без каментароў». У сеціве з'явілася відэа з жанчынай з Курскай вобласці, дзе цяпер ідуць баі. Яна запэўнівае, што ўсе мясцовыя жыхары даўно не падтрымліваюць Пуціна, але ж ёсць адзін нечаканы нюанс. І каб яго даведацца, абавязкова даглядзіце відэа до конца. Так нас бросили все. Я говорю, дали бы сейчас Путина на голову положили, вот топор, я бы ему... Вы знаете, ребята, вот честно, я не подхалимничаю. Мы никогда не были за Путина. У нас... Вот по селу у нас 90% у нас против Путина. У нас все против Путина. Я не знаю, правду я скажу или нет, убьете вы меня за это. Мы бы хотели, чтобы у нас был белорусский батька, президент. Ну, не знаю, ну, так все хотели. Раптоўная страсць прывяла ў турму. 25-гадовы хлопец з Віцебска выпіў і сабраўся да сяброўкі ў Оршу, але ж кіроўца заўважыў, што юнак не цвярозы і ў маршрутку яго не ўпусціў. Тады хлопец заўважыў на прыпынку дзяўчыну, якую таксама не ўзяла маршрутка, прычым роўна па той жа прычыне, бо дзяўчына была пад мухай. Хлопец прапанаваў падкінуць новую знаёмую на таксі, і тая так абрадавалася, што вырашыла падзякаваць яму проста на месцы. У выніку парачка зладзіла любошчы проста на прыпынку, але скончылася ўсё не надта весела, бо гэта заўважылі мінакі, якія знялі ўсё на відэа і затым выклалі ў інтэрнэт. Пасля ўсяго гэтага хлопца затрымала міліцыя, завяла справу за хуліганства. Яго новую сяброўку ўсё яшчэ шукаюць. Канвеер палітычных судоў і затрыманняў працягвае сваю страшную працу, прычым лукашэнкаўцы не шкадуюць нават сваіх. У Добружскім раёне судзілі Мікалая Талейку, функцыянера гомельскага праўладнага прафсаюза, якому паставілі ў віну распаўсюд экстрэмізму, прасцей кажучы, нейкі рэпост. Раней такім жа чынам судзілі Тацяну Хацкову, старшыню гомельскай абласной арганізацыі беларускага прафсаюза банкаўскіх і фінансавых работнікаў. Яе тады арыштавалі на 15 сутак і потым звольнілі з пасады. А ў Фаніпалі і Дзяржынску бесперапынна ідуць суды за пратэсты 20-го года. На мінулым тыдні пачалі судзіць 5 чалавек, а на гэтым яшчэ 6. Усім абвінавачаным пагражае калонія. Акрамя таго, пачаўся суд над беларусам, які жыў у ЗША, але вярнуўся на радзіму і быў затрыманы. Падрабязнасцяў амаль няма, але вядома, што мужчыну ставяць у віну садзейнічання экстрэмізму. Гэта можа быць што заўгодна, ад данатаў да каментароў незалежным журналістам ці блогерам. Цяпер яму пагражае да 7 гадоў калоніі. Бывае і такое. Украінскі спартсмен збег з радзімы і пераплыў раку, каб падпісаць кантракт з беларускім футбольным клубам. Гаворка ідзе пра галкіпера Дзяніса Шэліхава. Яму 35 гадоў і днямі ён заключыў кантракт з клубам Славія Мазыр. У беларускіх медыа пра з'яўленне новага гульца ніякіх падрабязнасцяў не паведамлялі, але ж ёсць нюанс. Выезд за мяжу цяпер украінскім мужчынам прызыўнага ўзросту забаронены. І украінская прэса піша, што Шэліхаў перасёк мяжу Украіны незаконна, пераплыўшы раку Цісу на мяжы з Румыніяй і Венгрыяй. Паведамляецца, што ён нібыта нават старанна рыхтаваўся да такіх уцёкаў і ажно 2 месяцы хадзіў на раку трэніравацца плаваць з ластамі. Але як Шэліхаў пасля дабраўся да Беларусі, невядома. Сам жа новаспечаны брамнік Славія адмовіўся
каментаваць гэтую інфармацыю, назваўшы яе здагадкамі. Не стаў ён выказвацца і пра сітуацыю ў сваёй краіне, якая трэці год вядзе вайну з Расіяй. А ў Гомелі проста на праспекце загарэўся аўтобус МАЗ. На відэа бачна, што з боку аўтобуса нешта палахае адкрытым агнём. Падрабязнасцяў няма, але ж папярэдне абышлося без ахвяраў. Чырвоныя аблокі ў Гродні – гэта нармальна. На прадпрыемстве «Гродны Азот» запускаюць новае аддзяленне і папярэджваюць мясцовых жыхароў пра магчымую анамалію. Маўляў, калі убачыце ў небе чырвона-буры дым, то палохацца не варта. Гэта не канец света, а працуе завод. Па словах прадстаўнікоў «Гродны Азота» усе нормы выконваюцца і пагрозы для людзей ці экалогіі няма ніякай. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.